Радио.ФМ. Прывітанне, ў эфіры штотыднёвая праграма Еўрарадыё і партала Белбіз стартапніца. Сёння пры мікрафоне Наста Бойка, таксама пастаянная госця стартапніцы Юлія Няхай. Привет. І наша сённяшняя госця Ніна Лапковіч, выканаўчая дырэктарка сеткі бізнес-анёлаў Беларусі. І ў верасні Ніна з'ездзіла па праграме Community Connections у ЗША. І сёння яна нам распавядзе, там што цікавага было, што яна даведалася цікавага, куды трапіла. І вось першае пытанне, што такое ўвогуле Community Connections і як вы па гэтай праграме трапілі? Прывітанне ўсім. Так, сапраўды, Community Connection – гэта вельмі цікавая прафесійная стажыроўка, якая падтрымліваецца USAID. І Беларусь, здаецца, адзіная краіна з СНД, якая засталася ў гэтай праграме. Вельмі цікава. Карацей, ёсць розныя тэмы. Гэта можа быць сацыяльнае прадпрымальніцтва. Наша тэма была жанчыны ў бізнесе. Вялікі конкурс, наколькі я разумею, таму што шмат знаёмых казалі, што падавалі свае заяўкі, але ж не атрымалі станоўчага выніка. Вось, нас выбралі 10 жанчын, все зусім розныя. Каб вы разумелі, у нас былі такія тэмы, як мода, адукацыя дзіцячая, вопратка, рітэйл, інвестыцыі. Каб гэта зусім настолькі рознае, піар. І у кожнай жанчыны былі розныя тэмы. Розныя бізнесы, розныя гэта менеджеркі розных накірунках у бізнесе, гэта ўладальніцы бізнесаў. І таму задача нашых каардынатараў была не зусім лёгкая зрабіць так, каб кожны атрымал веды і задаволіць прафесійна кожную з нас. Вось, значит, гэта 3 тыдні у Злучаных Штатах. Вельмі цікава. Проста ўражанні самыя розныя, але 100% станоўчыя. Мы патрапілі ў Паўночную Караліну. Паўночная толькі называецца. Гэта вельмі гарячы штат. Там было вельмі горача. Цудоўнае надвор'е. З аднаго боку горы, з іншага акіян. Так, гэта быў мой першы асабісты акіян у жыцці. Вось, акулы былі далёка. Вельмі цёпла, прыгожа. Вось, і 3 тыдні мы вучыліся. 3 тыдні мы жылі у амерыканскіх сем'ях па 2 чалавекі. Мне пашанцавала, таму што ў нас было 2 сям'і, розныя вопыт, таму што адні былі рэспубліканцы, другія такія яры дэмакраты. Мы атрымалі веды і погляды з зусім розных бакоў. Улічваючы яшчэ, што зараз у ЗША у палітычным плане адбываецца. Проста, Паўночная Караліна, яна такая, гэта маятнік, да якога таксама шмат што залежыць. Яны ніколі не бываюць упэўнены, што будзе такі вынік, і это вельмі ўсё цікава. Але якія ўсё ж такі палітычныя погляды, яны больш уплываюць развіццю стартапу і прадпрымальніцтва, на твой погляд? Розныя, ведаеш, таму што, в прынцыпе, як бы дэмакратычная партыя, яна больш такая flexible, да, она больш гібкая ў гэтым плане, але ж дэмакраты, яны рэспубліканцы маюць больш грошаў, скажем так, у агульным сэнсе. То есть не будзем давацца зараз там розныя дэталі, але ж зараз рэспубліканцы яны у руля, таму гэта пэўны накірунак у эканоміцы. Гэта тое, што мы ўбачылі зараз. Давайте скажем, то прыкладна 10 гадоў таму Паўночная Караліна, яна не была такой развітой, як зараз. Зараз гэта такое месца, куды найбольшая колькасць унутранай міграцыі праходзіць у Паўночнай Караліне. Але ж большасць насельніцтва, яна такая сталая. Там людзі проста ўзросту 55 плюс гадоў. І яны вельмі актыўныя. І, каб вы разумелі, там 3 універсітэта, якія паміж сабой камунікуюць. Яны сабруюць насамрэч, але ж яны разумеюць, таму што там у них плацяць грошы за навучанне, таму яны павінны быць проста давайте скажем, канкуруюць. Вось. І гэта triangle, так называемый, да, у іх таксама ёсць исследовательскія всякія розныя там навуковыя штуки, у них бібліятэка такая, якую я в сваім жыцці бачыла, наколькі все інавацыйна зроблена. І
вось гэтыя універсітэты, яны як бы такая аснова, да, яны падмурак каб для эканомікі штата. А можаш крышачку расказаць пра стасункі паміж універсітэтамі і бізнес-суполкай? Гэта адно з самых галоўных інсайтаў, які я атрымала, то, як падтрымліваюць універсітэты, увогуле вось дзяржава, грамадства, універсітэты і бізнес, вось гэта такі моцныя адносіны, што навукоўцы яны падтрымліваюць інвестараў, яны падтрымліваюць бізнес-анёлаў, яны падтрымліваюць прадпрымальнікаў, каб тыя падтрымлівалі стартапы, маленькія кампаніі, яны робяць для іх розныя исследавання. Універсітэты яны супрацоўнічаюць настолькі шчыльна, просто яны запрашаюць прадпрымальнікаў, яны вось гэта шэдоў, калі студэнты ўжо з першых курсаў спачатку самага яны працуюць на іншых, там ходзяць на стажыроўку, все што заўзгодна, яны з гэтымі вялікімі, сапраўды вялікімі кампаніямі, яны ў них атрымліваюць досвед, і калі вы сканчаеце універсітэт, вы сапраўды спецыяліст. У вас столькі скілов, той, што прям, ну, это не тэарэтычныя веды, гэта то, што у вас ёсць у ваших руках. І гэта адно з галоўных такіх уражванняў. А ў Беларусі вось ёсць хаця б крыху падобная аналогія супрацы бізнеса і універсітэта? Ведаеце, што мы якраз у гэтым годзе спрабавалі з Беларускім дзяржаўным універсітэтам, факультэтам эканомікі распрацаваць ось такую праграму, каб нашы сябры сеткі бізнес-алёнаў Беларусі, яны былі вось тымі лектарамі і тымі спікерамі. Да? Не хочацца казаць пра тэорыю, хочацца казаць, каб тыя людзі, якія прыйшлі, разабралі кейсы розныя і паказалі, што такое венчурнае фінансаванне, хто такі стартап, як его адрозніць ад звычайнага бізнеса, як не баяцца просто ўстаць і нешта пачаць рабіць, а не просто думаць, ну, мабыць, я, не такі, а ў мяне не хапае ведаў, а вось зараз праз год, а вось зараз праз 2, а вось зараз наступным месяцам. І што ў выніку атрымалася? Я думаю, у нас нашы анёлы, яны не заўсёды яшчэ гатовыя столькі часу даваць на такую ментарскую працу, і гэта сапраўды шмат чаго там трэба і запісы рабіць, і прыходзіць на заняткі, все, але ж у нас ёсць жадачы, і мне вельмі это радуе. А як універсітэт увогуле ставіцца, то бок яны адкрытыя для такіх прапаноў, ці не вельмі такое вялікае жаданне? Ну, вось БДУ, гэта, я магу казаць, што гэта станоўчы такі, как бы, узор. БНТУ таксама у них ёсць, вы ведаеце, у них ёсць інкубатор, в якім есть больш хардверныя медычныя стартапы. Таксама мне вельмі падабаецца, як они працуюць. Ну, ведаеце, патрэбен час. Давайте зробім параўнанне. Наша венчурнае фінансаванне, ввогуле, як бы стартап-сістэма, яна 8-9 гадоў, а у Штатах 80+. Ну, то бок вы разумееце, што мы размаўлялі з Юляй да гэтага, што самы мой такі пазітыўны інсайт быў тое, што мы ўсё робім правільна, слушна, мы просто маладыя. Нам правільным накірунку ідзем, мы правільна шмат чаго робім, і вось адтуль я таксама прывезла такія простыя інструменты, якія каб ровар зноў не выдумляць, якімі мы будзем карыстацца тут, каб рабіць, развіваць наша. Што гэта, напрыклад? Ой, вельмі такія узкапрафесійныя рэчы, якія, ну, я не ведаю, колькі слухачам нашым гэта будзе зразумела, цікава. Ну, калі гэта можна так на пальцах растлумачыць? Ну, можна. Напрыклад, разумееце, каб пайплайн, то бок варонка, якая стартапаў, якая ў нас фармуецца, была больш якасная, большасць сеткаў анёлаў робяць прэскрынінгавы такі камітэт. Гэта вельмі прафесійная, узкая накірунак, калі выбіраюцца эксперты, яны робяць першы адбор.
Так, потым due diligence. Гэта прафесійныя рэчы, якія робяць юрысты, фінансісты, калі стартап праверяюць проста. Ці ён адпавядае Ці ён адпавядае адпаведным метрыкам. Вось. Там гэта робіцца першы due deal внутры анёлавай сеткі. То есть у нас такого пакуль няма. Трэба мець вельмі прафесійных экспертаў внутры. Ну і тых, у каго ёсць час на гэта. У каго ёсць час, гэта вельмі... Вы разумееце, што калі мы кажам, напрыклад, ментарства, наша сетка робіць зараз штомесячныя ментарскія сесіі. У нас прыходзяць стартапы, не падаюцца, разглядаюцца заяўкі, вельмі цікавыя працэсы. Гэта там один раз на месяц. Але ж ментарскі працэс у Штатах, ён, разумеецца, крыху па-іншаму. Крыху это значыць, што насамрэч ментар, ён жа інвестар патэнцыйны, ён нічога не ўклаў, ніводнага долара ці рубля, ён можа працаваць гэтым стартапам паўгады да прыняцця рашэння, што я ўкладу 10, 20, 50, хоць колькі-то тысяч долараў. Гэта будзе, прабач, асобна інвестыцыя ці ў сіндыкаце? Не мае значэння, таму што гэта залежыць ад сумы, якая патрэбна самому стартапу. Калі гэта, як мы кажам, піцамані, да, маленечкі такі ўзнёсак, то это можа быць там до 40-50 тысячаў, які можа быць аднім анёлам пакрыта. Звычайны чек гэта 10-20, нічым не адрозніваецца ад нашых беларускіх стартапаў і ад нашых беларускіх анёлаў. У нас тут не шмат часу засталося да перапынку, але хочу запытацца, вось калі мы вернемся да паўночнай Караліны, вы распавядалі пра такое блізкае супрацоўніцтва універсітэтаў і інвестараў, увогуле бізнеса, так? А можаце прывесці прыклад такога яскравага супрацоўніцтва, магчыма, вам пра нешта вось распавядалі? Напрыклад, окей. Напрыклад, у них ёсць такая старая фабрычная табачная фабрика, у якой она вельмі старая, у якой зрабілі адзін з лепшых раллі каворкінгаў. І там просто гэта частка вашага каворкінга, за які вы плаціце вельмі малы грошы, таму што ёсць гранты дзяржавы, якая падтрымлівае гэты каворкінг. І, напрыклад, універсітэцкія лектары і таксама дзяржаўныя чыноўнікі прыходзяць і працуюць са стартапамі, а яны прапаноўваюць ім розныя праграмы, яны проста ім дапамагаюць распрацаваць бізнес-план, яны проста дзеляцца рознымі з імі ведамі сваімі. Трэба было гэта ведаць проста сапраўды. Ці гранты, якія атрымалі медычныя стартапы, амаль 2 мільёна долараў, таму што і з equity free, то, што кажу. То есть 100% стартапа засталося ў стартапе. Долю не взяли. Цікава. Вось, таму што яны засталіся ў горадзе, таму што яны прынеслі эканомікі шмат больш, таму што ў іх працуюць, напрыклад, 300 чалавек. То бок не мае сэнсу нават браць, бо яны аддадуць потым яшчэ болей. Падаткамі і іншым таксама, так. Гэта цікава, вось мяне зацікавіў першы кейс, то бок як бы і дзяржава тут таксама супрацоўнічае. Вельмі шчыльна. А у нас, мне так падаецца, што няма такой аналогіі. Такой аналогіі пакуль няма. Гэта трэба варта падумаць пра гэта. Зараз нам трэба... яшчэ ёсць у нас час. Можа быць, яшчэ нейкія прыклады вы можете прывесці? Вось тут літаральна 30 секунд у нас засталося да... Нема нічога такога. Бізнес-мадэль акселератару, напрыклад. Бізнес-мадэль акселератару, яна вельмі розная можа быць, і адзін з хардвер, такі называем акселератар, які зацікаўлены, каб вы хутчэй адтуль сышлі. Наступны год для вас будзе даражэй. Ім цікавей, эканоміцы будзе лепш, каб вы сышлі і пайшлі працаваць на горад. А колькі ўвогуле? Дзякуй вялікі. Прабачце, Юлія, калі ласка, нам зараз трэба перарвацца на навінавую паўзу. Пасля мы працягнем размаўляць пра тое, які досвед Ніна Лапковіч, выканаўчая дырэктарка бізнес-анёлаў у Беларусі, вось вывела, скажам так, з паездкі ў США. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, пры мікрафоне Роман Устінаў, каротка пра асноўныя падзеі. За рэдкім выключэннем жыхары нашай краіны спраўна плацяць падаткі. Пра гэта распавёў міністр па падатках і зборах Сергей Наливайко. Па яго словах, тых, хто заніжае падатковую базу, у Беларусі менш за 1%. Падатковыя дэкларацыі, якія падаюцца ў электронным выглядзе, сёння аналізуюцца аўтаматычна. Звесткі аб знойдзеных памылках сістэма накіроўвае плацельшчыку. Па словах Наливайки, за першае паўгоддзе 2019 года накіравана 26 такіх апавяшчэнняў. 96% плацельшчыкаў выправілі памылкі, у суме даплаціўшы ў бюджэт каля 200 мільёнаў рублёў. На саміце СНД ў Ашхабадзе кіраўнік Беларусі выказаў занепакоенасць маштабнымі вайсковымі вучэннямі НАТО. Яны пройдуць увесну 2020 года ў Польшы і краінах Балтыі. Лукашенко назваў вучэнні, у якіх возьмуць удзел каля 30 тысяч вайскоўцаў, незразумелымі і дадаў, што ў Беларусі ўжо працуюць над рэакцыяй на гэтае вучэнне. У беларускіх аптэках знік аўстрыйскі прэпарат тамаксіфен. Яго сярод іншых прымаюць анкахворыя, піша Тутбай. У Міністэрстве аховы здароўя абяцаюць, што пастаўкі аўстрыйскіх лекаў хутка адновяцца. Пакуль жа ракавыя хворыя атрымліваюць украінскі тамаксіфен бясплатна. Украінскі вытворца прэпарату выйграў электронны аўкцыён у Беларусі, абвешчаны Міністэрствам здароўя. Пры гэтым пацыент можа прымаць прэпараты і іншых вытворцаў, але за ўласны кошт. Чарговая пастаўка аўстрыйскага тамаксіфена чакаецца ў лістападзе 2019 года. Нобелевскую прэмію міру 2019 года прысудзілі прэм'ер-міністру Эфіопіі. Абій Ахмед Алі стаў лаўрэатам за намаганне па развязанні памежнага канфлікту з суседняй Эрытрэі. Роман Устінаў, служба інфармацыі. Еврорадио.FM. Мы вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Зараз у нас праграма «Стартапніца». У гасцях сёння у нас Юлія Нехай, пастаянныя госці, і Ніна Лапковіч, выканаўчая дырэктарка сеткі бізнес-анёлаў Беларусі. І мы размаўляем пра тое, як Ніна з'ездзіла ў ЗША па абмене. І перадаю пытанне Юліі. Добра. Я хотела вас спытаць наконт Мередит колледжа, таму што ты ў сваім фейсбуке напісала, што гэта вельмі цікавая ініцыятыва у сэнсе удзела прыватных інвестараў у сістэмы адукацыі. Вось можаш крыху ахарактарызаваць, як яно ўсё працуе? Ну, увогуле, гэта цікава, тое, што мы прыйшлі і думалі, ну як так, ну ось чым адрозніваецца, напрыклад, там праграма для жанчын, праграма для мужчын. Па-першае, ён як бы жаночы, Каледж, так? але ж там таксама вучацца мужчыны, там таксама препадаюць мужчыны, то есть яны лектары там таксама, але ж они вельмі феміністычныя, калі шчыра, то есть яны настолькі уключаны ў гэты ўсе працэс, яны настолькі мяккія розных. Ну, мы запытывалі, па-першае, яны шмат разумееце, чым адрозніваецца мужчына ад жанчыны. А калі мы запытывалі, давалі гэта пытанне, і давалі гэта пытанне не толькі лектарам, але ж і бізнес-вумен, калі мы іх запытывалі, ці ёсць гэта розніца, у кожнага быў свой адказ. І самы галоўны, такі самы цікавы адказ, які я пачула, гэта было тое, што мы больш эмацыйныя, і мы больш эмацыйныя, і для адной жанчын гэта было мінус, для іншых жанчын гэта было плюс. А для вас вось в прыватнасці? Я думаю, што гэта залежыць ад сітуацыі, насамрэч. І з іншага боку, эмацыйны інтэлект, які ёсць у жанчын, ён больш звычайна высокі, чым у мужчын. Ну, вось гэта адрозніванне, і яны на гэтым як бы будуюць сваю праграму у Meredith College. І мне вельмі спадабалася. Па-першае, у них дастаткова недарагое навучанне. Я вось пісала, наколькі я не памыляюсь, там $37 000 у год. Для Амерыцы гэта не шмат. Па-другое, калі вы, скажем так,
ну, ёсць у вас нейкі талент, ці вы просто такі вельмі добрая вучаніца, то вам 50% закрывае коледж. Насамрэч, Ці можна, магчыма, выйграць нейкі грант, які б цалкам пакрываў навучанне? Наколькі я памятаю, так афіцыйных грантаў няма. Так, ёсць такая праграма падтрымкі, і самі преподаватели, яны такія, разумееце, гэта як вялікая сям'я. Яны настолькі працуюць face-to-face, у них настолькі шмат індывідуальных праграм, у них можа быць клас 8 чалавек. І яны будуць працаваць настолькі шчыльна і настолькі эфектыўна, колькі гэта магчыма. Яны зацікаўлены, у них вельмі шмат замежнікаў вучыцца, вельмі шмат, і Індыя, Пакістан, я памятаю, Кітай вельмі шмат, таму што гэта, ну, сапраўды добрае месца. І такое... Разумееце, калі бацькі кудысьці пасылаюць сваіх дзяцей, асабліва дзяўчат, ім трэба мець такую вот упэўненасць, што там будзе сейф, там будзе бяспека. І вось гэта такое, вось тое, што я адчувала, такое бяспека, месца бяспекі. Не ведаю, а яны, ну, сапраўды эфектыўныя, у них вельмі добрыя водзывы, у них вельмі добрыя рэйтынгі. Нема ніякай того, ведаеце, агрэсіўнай феміністычнасці. Мне таксама это вельмі падабалось. Все вельмі разумна і такі respectful, да? Яны паважаюць, вельмі паважаюць жанчыну, паважаюць бізнес, паважаюць жанчын. І увогуле, ведаеце, што work-life balance гэта адвечная тэма. Просто тут, там, паўсюль. Мы сустракаліся з такімі рознымі жанчынамі, якія маюць проста, той, што мы называем малы бізнес, сярэдні бізнес, вельмі вялікі бізнес, якія працуюць не з горадам, нават са штатамі, у них такія кантракты там з мільярдамі даляраў. Вось гэта сям'я, праца, як не звар'яцець, вось гэта проста адвечнае пытанне. А яны... Все ж таки, вось ты размаўляла з гэтымі жанчынамі. Які-то прыклады ты можаш прывесці, якія цябе найбольш уразілі? Дарэчы, у Ніну самой 3 дзяцей. І яна з'ехала з Беларусі на 3 тыдні, пакінула 3 дзяцей. Пытанне пра work and life balance, я думаю, таксама для цябе вельмі актуальнае. Разумееце, у нас была адна сустрэча, якая... Там партнеры, муж і жена. Яны больш за 27 год былі ў бізнесе разам, яны таксама разам і ёсць, ім больш за 60 год. І так атрымалася, што ў гэты дзень мы пачулі нешта падобнае і ад іншай жанчыны. І яна казала, што самае галоўнае ў бізнесе, як у жыцці, гэта партнер, якога ты выбереш і за якім ты дальше пойдзеш. Вось, разумееце, дзякуючы майму мужу, які застаўся з 3 дзецьмі, які проста мае цяжкую працу, заняты просто 100%, у меня ёсць магчымасць таксама не думаць пра тое, што там адбываецца, быць спакойнай, адчуваць гэтую бяспеку і атрымліваць і больш развівацца прафесійна. Так заўсёды, паўсюль. І вось гэта мысль, што партнеры. Гэта самае галоўнае. Калі у тебя ёсць такі партнёр, то все атрымаецца. Калі ты давяряеш... Как это называют, Што ты кажаш? Partner in crime. Partner in crime. Так. Передаем падзяку вашаму мужу вялікую. Дзякую яшчэ раз яму. Да. А вось можна яшчэ пытаць цябе вось непасрэдна по профілю тваёй дзейнасці. Так. Да, зараз ты работаеш вось у сеткі бізнес-ангелаў. Якія тут былі цікавыя сустрэчы і нейкія незвычайныя інсайды? Вы былі на канферэнцыі, так, вы былі ў старэйшай сетцы бізнес-анёлаў? 10 чалавек, так, все розныя. Але ж я і Ліда Матвеева, якая сябра нашай рады анёлаў, яна была разам за мной, і наша координатарка, яна рабіла ўсё магчымае, каб у нас была максімальна там індывідуальная праграма, і мы мелі магчымасць атрымаць нейкі там досвед такі цікавы. Вось, так, мы атрымалі запрашэнне на канферэнцыю асацыяцыі бізнеса, ассоциация анёлового капиталу. Просто сказать, анёл кажа анёлу.
Просто яны дзеляцца сваім вопытам, кейсамі, што атрымліваецца, што не атрымліваецца. Мы там былі дастаткова мала часу. Ну, шкада, канешне, але ж там двухдневная праграма. Ведаеце што, калі я туды зайшла, ну я думала, ну все, я зараз, па-першае, нічога не зразумею. Ну вось гэты сіндром самазванкі, он заўсёды просто вылазіць, ты яшчэ ў дзверы не зайшла, ён уже там сидзіць. Вось, і калі мы зайшлі і пачалі слухаць, мы просто разумелі, што все аднолькавае. Ну просто аднолькавае. Аднолькавыя пытанні, аднолькавыя страхі, аднолькавыя просто працэсы. І тое, што вельмі адрознівае, гэта гатоўнасць дзяліцца інфармацыяй і камунікаваць. Па-другое, у іх з дзяцінства ёсць такі вот прадпрымальніцтва, яно такое прям спачатку, з самого садочку, з школы. Яны не баяцца памыліцца, разумееце? Ну, і казаць пра гэта. Так, я памылілася. Ведаеце, самый дарагі універсітэт в міры – гэта універсітэт венчурных фінансістаў. Таму што яны пакуль інвестуе шмат сваіх грошаў, пакуль яны атрымаюць хоць нейкі станоўчы вынік, яны шмат чаго губляюць фінансава, але ж атрымлівае просто цудоўны вопыт. Вось, і на гэтай канферэнцыі ці іншых сустрэчах, якія мы там былі таксама самай старэйшай асацыяцыі бізнес-анёлаў, яна, калі не памыляюсь, больш за 50 ці 60 год уже працуе. Так, мы там, яны вельмі так шчыра з намі падзяліліся там туламі нейкімі, так, інструментамі, які мы можам скарыстаць. Яны падзяліліся сваімі чек-лістамі, якімі таксама можна нічога не выдумляць, наці, карыстайцесь, калі ласка. Мы, вось гэта вот адкрытасць у інфармацыі, лічбах, вельмі тое, што да гэтага трэба проста сазрець. Калі ты уже там не баішся казаць, так, я згубіў там 200 000 доляраў, і толькі на сваім 8-м стартапе я нешта зразумел увогуле, што такое венчурнае фінансаванне, так? Хто такія стартапы, як іх адрозніваць, ацэньваць, што такія, ёсць такое паняцце як red flag, чырвоны флаг інвестара. Гэта такія метрыкі, калі вы не будете інвеставаць, укладаць свае грошы ў стартап. Вось. І яны прыкладныя тыя самыя, што і ў нас. І тут, і там, для стартаперу, калі раптам глядзець нас. І тут, і там інвестары укладаюць у людзей. То есть, ты ведаеш, ёсць такі тэзіс Team A, Idea B. То бок, ты укладаеш у людзей, за якімі нават ты можаш змяніць гэтую ідэю. Ці хтосьці, можа быць, твои канкуренты могуць, перайдуць, уже гэта ўжо зробяць, але ж з гэтымі людзьмі ты можаш і там і агонь, і ваду, і заўсёды пайсці, піватнуцца, ці проста змяніць сваю ідэю, нешта іншае пачаць распрацоўваць. Людзі, самае галоўнае. І гэта таксама не навіна ні для каго давер'я. Вось давер – гэта тое, што павінна быць. Ведаеце, я ўжо казала, due deal. Гэта працэс, калі правяраюць стартап фінансава, юрыдычнага боку. Самы галоўны due deal, які кажуць у Амерыкі, гэта упэўніцца, што мы са стартапам разумеем тое, што мы маем на ўвазе, аднолькава. Вось гэта самы галоўны дью-діл, які павінен рабіць інвестар. Трэцяя рэч, якая яны вельмі добра і лёгка ідуць на сіндикаты. То есть, бока яны проста, ты з паўночнай, ты там, з розных штатаў, яны вельмі добра. Але ж з другого боку, яны не імкнуцца ісці ў Кремніевую даліну, напрыклад. Па-першае, там дорага. Конкурэнцыя. І ведаеце, яшчэ, калі не памыляюсь, Цэзар казаў, лепш быць першым парнем у вёскі, чым другім у горадзе. Вось тое самае працуе, такі ж прынцып працуе. Па-першае, там ацэнка стартапа ў Кремніевай даліне, яна это вельмі дорага, сапраўды. Тыя ж самыя стадыі у нас і ў Паўночнай Караліне, яны будуць вельмі падобныя. Я маю на ўвазе Беларусі. Там это будзе зусім
зусім іншыя кошты, зусім ну просто на мільёны, што мы просто не можам гэта падняць. Вось гэта аднолькавая, дарэчы, рэч. А вось прабач, у сярэднім якая ацэнка ў стартапа для таго, каб у яго інвесціраваў бізнес-анёл у Севернай Караліне? Гэта было вельмі цікавае пытанне, калі мы ездзілі ў Хельсінкі. А што ты маеш на ўвазе? Ацэнка стартапа. Ну, яна так, ведаеш, яна ж складаецца з розных метрик. Тое самае. Я разумею, але ж суть у тым, ведаеш, там, ты не можаш прыйсці і казаць, моя ацэнка 1 мільён, але ж у меня няма ні профіту, нічога такого. Ты не можаш такого там казаць. То есть там ёсць пэўныя метрыкі, з якіх анёлы как бы разумеюць, ці варта укладаць, і колькі укладаць, і колькі каштуе гэта. Ну, і зараз convertible loan, канвертируемый займ, ён вельмі распаўсюджаны, і тут, і там. Дарэчы, они таксама вкладаюць праз канвертируемый займ. І калі ацэнка, она не так ужо і важна на гэтым этапе. Я кажу пра вельмі раннія інвестыцыі. Таму, ведаеш, залежыць ад інвестара. Хтосьці, не буду казаць хто, ну, казаў, ведаеце, у меня цэлы штат есть людзей, які працуюць над ацэнкай стартапа, але ж калі я інтуітыўна адчуваю, што гэта будзе тое, я ўкладу. Нават калі я бачу гэтыя чырвоныя флагі там у стартапа. Тое самае працуе. Калі добрыя людзі вкладаюць. Ніна, а вось ці ёсць у вас парады для беларускіх стартапераў? Ну, там, давайте, магчыма, топ-3 парады ад вас. Захочаце з вашага беларускага, магчыма, вопыта, ці поездкі ў ЗША. Ну, вось што ім рабіць, каб імі зацікавіліся? Магчыма, у вас есть думкі на гэта? Хаця б. Ёсць думкі. Прям так, топ-3 ну, давайте трэба было падумаць. Просто думкі. Першае, камунікаваць, не баяцца паказваць, што не зусім все прям гладка і все атрымліваецца. Гэта не так, мы ведаем. А працаваць в стартапе гэта ўвогуле вельмі цяжкая праца, сапраўды. Ты павінен і грошы падымаць, і за каманду адказваць, і глядзець, каб твои канкуренты тебе не абышлі, шмат чаго трэба рабіць. І вось гэта вот і камунікаваць, адкрыта камунікаваць, дзеліцца чымсьці. Першае, будаваць давер да сябе і да сваей сервісу, прадукту. Быць шчырым з інвестарамі, з кліентамі. Другое, заўсёды праверяць патрэбу свайго кліента. І она можа мяняцца, таму што мяняюцца тэхналогіі, а іншыя інавацыі, канкуренты учора зрабілі тое, што ты думаў зрабіць заўтра, і гэта заўсёды трэба працаваць са сваімі кліентамі. Але ж не буду паглыбляцца там в тое, што там робяць стартапы за інвестараў. І я думаю, што камунікацыя і давер гэта самае галоўнае. І паказваць, што ты такі ж самы чалавек, ніхто не чакае, што ты будзеш ідэальным. Ніхто не чакае. Я так разумею, што гэта частая памылка беларускіх стартапаў, што яны хочуць паказацца ідэальнымі. Так. Это так. І яшчэ, што трэба ўсё ж разумець, што такое стартап, хоць крыху, тое, што называем матчасткай, трэба разумець, што такое чаму ты называешься стартапам, якую інавацыю ты карыстаеш, што ты зрабіў такого цікава, чаму ты. Ведаеце, ёсць такая добра прыгатавалі, да не змаглі падаць. Вось гэта вот гэта паўсюль ёсць, сапраўды. Амерыканскія стартапы і прадпрымальнікі, яны кажуць, все добра, hard skills вельмі цудоўныя, прадаць не могуць, soft skillы там себе паказаць не могуць. Я сижу і молчу, таму што я разумею, што гэта просто паўсюль. У нас тое самае. У нас вельмі цудоўна. Я чула про тое, што вось soft skills не хапае зараз. Гэта было раней, калі hard skills былі на першым месцы, а зараз все ж таки трэба камунікаваць.
камунікаваць. Трэба не баяцца просто нават калі вы не Всё, распрацавалі. на жаль, уже у нас сканчаецца час. Была ў эфіры праграма «Стартапніца» Юлія Няхай, Ніна Лапковіч і Настасія Бойка. Не пераключайцеся. Дзякую.